Вітаю, сябры! Сёння пагаворам пра такую вельмі спецыфічную тэму, як геапалітычныя ды геакультурныя падмуркі ды арыентыры беларускага і ввогуле крыўскага мадэрну. Тэма, якая з аднаго баку можа здацца, што яна занадта тэарэтычная і часткова з гэтым можна пагадзіцца, але з іншага баку у ёй ёсць і практычныя вынікі насамрэч, таму што я сачу за людзьмі і шмат людзей, якія знаходзяцца пад уплывам адной надта дэструктыўнай асабістасці, якая працягам многіх гадоў спрабуе разгубіць беларускі нацыянальны праект канцэптуальна ды інтэлектуальна. Вось. І што ён, гэты чалавек, кажа, што так, беларусы маюць спадчыну велізарную, культурную, інтэлектуальную і гэтак далей, але насамрэч гэта спадчына не беларуская, то бок яна не беларуская нацыянальная спадчына. Ну і, канешне, мы цудоўна ведаем, што бессэнсоўна тое, што датычыцца мінуласці, калі не існувала мадэрных нацыяў, вось спрабаваць казаць, што тое, што існувала тады, было нацыянальным, вось у мадэрным сэнсе. Але ж кожная нацыя імкнецца да пэўнай пераемнасці, і таму, канешне, людзі, якія адчуваюць сябе часткай беларускага нацыянальнага прастору, беларушчыны, они, канешне, лічуць вось гэтую спадчыну таксама і сваёй спадчынай. Але вось гэтая асабістасць, яна кажа, што не, што тое, што датычыцца вось Великай Літвы, гэта абсалютна іншая справа, і вось беларушчына, беларуская нацыянальная справа, беларускі нацыянальны праект, яны адразу сябе супрацьпаўставілі гэтаму, і яны не маюць насамрэч такіх падставаў інтэлектуальнага мадэрну, яны не маюць ввогуле каранёў у захадным інтэлектуальным ды ідэалагічным прасторы, і іхнія карані інтэлектуальныя, ідэалагічныя, яны выключна ў так званым рускам міре, расійскім свеце. Таму гэта не выпадкова, што вось у рэшце рэшт сённяшняя беларуская, нават не нацыя, а вось беларускае насельніцтва, яно апынулася там, дзе яно апынулася, фактычна гэта частка расійскага свету, рускага міру, і вось ніяк так. Таму таксама ён кажа, што спадчына беларушчына, яна выключна такая ад пачатку калгосная, і таму і сучаснасць е таксама калгосная, таму ей валодае вось галоўны калгоснік, так бы мовіць, і гэта яе сутнасць. А тое, што датычыцца вось гэтай інтэлектуальнай спадчыны, напрыклад, перш за ўсё Віленскага універсітету, гэта нешта абсалютна іншае, гэта не мае ніякага дачынення да беларускай ідэнтычнасці, беларускай нацыі, і таму, маўляў, што тыя, якія хочуць вось быць прычэтнымі до гэтай спадчыны мадэрнай, захадняй, так бы мовіць, яны павінны адмовіцца ад беларушчыны, ад беларускай ідэнтычнасці і лічыць сябе выключна ліцвінамі сёння. Таму, як бачыце, гэта не толькі пытанне тэарэтычнае, яно мае
і таксама практычныя і востра актуальныя вынікі, і таму сёння спрабуем нешта сказаць пра гэта. Для мяне гэта часткова і асабістае пытанне, таму што я зараз з'яўляюся дактарантам Карлова універсітету у Празе, у Чэхіі. Ну і, канешне, вы можете сказаць, ці мала ли хто дзе зараз жыве за межамі крыві Беларусі і кім з'яўляецца. Гэта так, але у данным выніку я не лічу гэтую сітуацыю раптоўнай, і не толькі таму, што зараз шмат людзей таксама знаходзіцца ў Празе, людзей, якія спрабуюць рабіць нешта дзеля беларускага адраджэння, напрыклад, беларуская рэдакцыя Радыё Свабоды і гэтак далей, нейкія таксама чальцы Рада БНР. Але і з гістарычнага пункту гледжання, то бок мой, так бы мовіце, тейк, ён такі, што Прага, не толькі Вільня, а таксама і Прага з'яўляецца моцным цэнтрам менавіта беларускага нацыянальнага мадэрну, то бок таго руху, таго напрамку мыслі, і змагання, якое ўжо было беларускім нацыянальным, таму што гэта той час, калі ўжо адбылося беларускае нацыянальнае адраджэнне, калі ўжо, па-першае, была праглашана Беларуская Народная Рэспубліка, потым яна была фізічна знішчана акупантамі бальшавіцка-маскавіцкімі. І яе цэнтр Рада БНР, яны апынуліся, дакладнейшай, ён апынуўся тутака, у Празе. І гэта тычыцца не толькі аднаго палітычнага цэнтру. То бок Прага у той момант, гэта першая палова да пачатку Другой светавой вайны, у гэты час яна фактычна апынулася цэнтрам беларускага нацыянальнага руху, таго беларускага нацыянальнага руху, які на раздзел ад так званых нацыянал-камуністаў, якім накідваюць тое, што яны пашлі на супрацу з камуністамі, і таму гэта робіць беларускі нацыянальны праект нейкім такім згубленым і дэфектыўным, і часткова з гэтым можна было б пагадзіцца. Можна было б, але, на шчасце, ёсць і былі іншыя людзі. То бок тыя, якія адмовіліся ад пачатку ад гэтай спаўпрацы з савецкімі акупантамі, і які працягнулі захоўваць у эміграцыі палітычныя, культурныя, ідэалагічныя асновы, падмуркі, арыентыры беларуская нацыянальная справа, сапраўднай беларускай нацыянальнай справы, якая была ад пачатку антысавецкай насамрэч. І чаму тады цікавая Прага, і гэтая сувязь паміж беларускай нацыянальнай справай і беларускай нацыянальнай эміграцыяй ды Прагай? Таму што потым ужо пасля Другой светавой вайны, вядома, ужо калі Чэхаславаччына апынулася таксама пад савецкай акупацыяй,
Вось тая частка беларускай нацыянальнай іміграцыі, тая частка антысавецкага беларускага нацыянальнага руху, якая засталася, яна ўжо раз'ехалася па розных краінах, канешне, таму што ўжо у них не было ніякай магчымасці жыць і дзейнічаць у Празе, і таму хтосьці там переехаў да заходняй Нямецчыны, хтосьці да Амерыкі, Канады і гэтак далей, гэтак далей. І вось у гэтых ужо выпадках можна сказаць, што тое, дзе яны апынуліся, было ў значнай меры раптоўна, выпадкова. Але мой тэйк, ён у тым, што у выпадку з Прагай гэта было не так. Таму што Прага была аднім з цэнтраў інтэлектуальных, культурных, цывілізацыйных агульнага прастору для крывічоў, для продкаў беларусаў, для літвіноў, русінаў, як яны тады называліся, працягам стагоддзяў. І калі мы зараз сёння гаворым як пра цэнтр беларускага прастору, пра Вільню, хаця яна зараз ужо знаходзіцца за межамі Беларусі, і не толькі за палітычнымі межамі, і фактычна гэта ўжо літоўскі горад, то бок этнічна, нацыянальна іншы, фактычна, будзем шчырымі. І яно ўжо хутчэй за ўсё так застанецца назаўсёды. Пакуль мы будзем глядзець на гэта рэалістычна, і здаровы беларускі нацыянальны рух, ён і не імкнецца да нейкага там рэваншызму, да вяртання Вільні ў сэнсе нацыянальным, палітычным, дзяржаўным і гэтак далей. І калі мы, не глядзячы на ўсё гэта, гаворым пра Вільню як пра важлівы для беларусаў, для крывічаў цэнтр, дык чаму мы не можам гэта гаворыць пра Прагу? Прага нават з юрыдычнага, палітычнага пункту гледжання пэўны час яна была часткай саюзнай дзяржавы з Беларусю, то бок з землямі Беларусі ў тыя часы. Канешне, яны не называліся юрыдычна Беларусю. Гэта было в часы Ягеллонскай уніі, калі Великае княства літоўскае, калі Рэч Паспалітая былі аб'яднаны з Багеміяй под гэтай уніяй. Таму, калі добра вядомы усім нацыянальна свядомым крывічам, беларусам Францішак Скарына, ён прыехаў вучыцца вось у гэтай Карлаў універсітэт, у яком вучуся зараз я, і шмат вучыцца крывічоў, беларусаў. Ён насамрэч нават не быў класічным эмігрантам альбо чужынцам. Насамрэч ён прыехаў у сваю саюзную дзяржаву, так бы мовіць, выкарыстоўваючы сучасны тэрмін, паняццё, але у саюзную дзяржаву, так бы мовіць, здаровага чалавека. То бок, гэта нават з палітычнага пункту гледжання быў адзін прастор. Прастор цэнтральна-ўсходняй Еўропы, які паядноўваў землі культурна, нават этнічна, насамрэч, роднасныя. І гэта быў не проста цэнтр, у яком вучыўся Францішак Скарына. Насамрэч, праз гэта, праз его актыўнасць, ён у той час стаў фактычна аднім з культурных цэнтраў протабеларускае, так бы мовіць, пакуль мы будзем выкарыстоўваць карэктную тэрміналогію, справа.
І насамрэч Скарына абсалютна не быў першым, хто з зямель Вялікай Літвы прыехаў да Чэхіі, да Прагі і нават да Карлава універсітету. Вось я у каментарах альбо просто в дисклеймере к гэтаму відео пакіну спасылку на вельмі цікавы артыкул, у яком просто тлумачацца гэтыя сувязі паміж землямі Беларусі ды Багеміі, у тым ліку ў Прагі, працягам многіх стагоддзяў. Там гэта ўсё цудоўна растлумачана, і можна гэта прачытаць, таму просто я не буду рабіць збытачную працу зараз. Адзінае, што магу сказаць вось праз гэта, праз тое, што Прага, гэтыя землі, яны не чужыя для беларусаў, для продкаў беларусаў і наадварот. Вось землі сучаснай Беларусі, Вялікай Літвы, яны не чужыя для Багеміі. Гэта частка адзінага культурна-істарычнага егелонскага, так бы мовіць, прастору. Праз усё гэта мы можам сцверджваць, што тое, што беларуская нацыянальная справа, што яе цэнтрам беларускага нацыянальнага руху апынулася Прага ў пачатку 20-го стагоддзя. І нават тое, што зараз таксама Прага адзін з такіх цэнтраў, фактычна, гэта не выпадкова. І менавіта праз гэта мы ўжо можам казаць пра прычетнасць беларускай нацыянальнай справы да захадняга цывілізацыйнага прастору. То бок менавіта беларуская нацыянальная справы да захадняга, у тым ліку цэнтральна-ўсходне-еўрапейскага прастору. І ввогуле, насамрэч, гэтая антысавецкая беларуская эміграцыя, гэта з'ява такой глыбіні, насамрэч, інтэлектуальнай, цывілізацыйнай, культурнай, што адмаўляць нават праз толькі яе беларускаму нацыянальнаму руху у прычетнасці да мадэрнага дыскурсу, да сэнсаў захадняга мадэрну таго часу, гэта альбо безглузныя паводзіны, альбо просто гэта адсутнасць сумлення. Таму што гэтыя прадстаўнікі беларускай нацыянальнай антысавецкай эміграцыі, якіх шмат, і якіх просто шмат навукоўцаў, пісьменнікаў і гэтак далей, якія былі вельмі паспяховымі і паспяховымі захаднімі людзьмі, але ў той жа самы час захоўваючымі менавіта беларускую нацыянальную свядомасць. І просто казаць, ведаючы ўсё гэта, пра тое, што беларускі нацыянальны праект можа быць выключна калгосным, гэта абсалютна неадэкватныя паводзіны. Таму я сёння хацеў сказаць пра гэта, пра тое, што не мусім саромецца, што так, зараз цяжкія часы у беларушчыны, у крыўшчыны, у беларускага нацыянальнага праекту, але калі ўж павяртацца да гэтыя праблемы, то як у даследчыка нацыянальных рухаў, нацыянальных праектаў, а Прага таксама адзін з цэнтраў, дзе гэта ўсё даследавалось, і вядомы
тады жыве тутака даследчык Міраслав Грух. Вось розныя існуюць меркаванні на сей конт, але вось асабіста маё меркаванне ў тым, што галоўная праблема беларускага нацыянальнага праекту была і часткова нават яна застаецца не інтэлектуальнай, не культурнай. Хаця, канешне, там было шмат праблемаў і беларускія даследчыкі пра гэта таксама гавораць, пішуць. Ну, напрыклад, прафесор Терешкович шмат чаго тлумачыў на конт гэтага. Галоўнае там было пэўнае спаждзенне і у тым ліку у нацыяналізацыі насельніцтва, у распаўсюджанні нацыянальнай свядомасці. Гэта ўсё было, але вось асабістае маё меркаванне, што галоўная праблема ў пачатку 20-го стагоддзя, чаму была згублена БНР, гэта была военно-палітычная складавая. То бок, калі б Беларуская Народная Рэспубліка была бы здольна просто зацвердзіцца ваенным шляхом, як гэта зрабілі балтыйскія рэспублікі, а ім гэта таксама было просто неверагодна цяжка зрабіць. І тыя, хто гэта даследавалі, яны таксама могуць сказаць, што у пэўнай меры гэта просто было пытанне фартуны там нейкай. Таму што яны малі таксама ўсе шансы згубіць ад пачатку уласныя нацыянальныя праекты дзяржавы. І калі б гэта адбылося, зараз бы вось заместа тых эстонцаў, латышоў, літоўцаў, якіх мы ведаем, як ужо адбыўшыхся нацыяў, мы бы мелі б нешта наконт коми, карелаў, то бок фіна-вугорскіх народаў, якія амаль знішчаныя, жывуць у складзе сённяшняй Расіі. Вось, і таму беларусам, так бы мовіць, не пафарціла з гэтым. Мага быць, пытанне было і ў тым, што праблема беларускага нацыянальнага праекту была не ў тым, што у ім было замала інтэлектуалаў, а у тым, што наадварот, не тое, што іх было б занадта, але было замала такіх яскравых і харызматычных военно-палітычных лідераў. Наконт, напрыклад, генерала Булаховича, які спрабаваў ачоліць Беларускую Народную Рэспубліку, але мага быць у гэты момент гэта ўжо было запозна. Вось, і зараз насамрэч мы цудоўна бачым і ведаем, што няма дэфіцыту насамрэч у беларускага нацыянальнага руху, у беларускага нацыянальнага сярэдавішчу з навукоўцамі, з інтэлектуаламі. Праблема хутчэй у іншым, у тым, пра што у свой час гаворыў Ластоўскі, то бок ён казаў пра гэтых людзей, як пра людзей меча да лесці, як яны называліся у Вялікім княстве Літоўскім у тыя часы, і што замала такіх людзей, людзей меча, людзей рэальнай сілы, моцы, якія былі б здольныя зацвердзіць зараз беларушчыну, беларускую справу палітычна ды і ваенным шляхом. Але яны ёсць і мага быць у будучыні яны сябе праявяць.